Добрый день. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Паважаныя сябры, дазвольце мне 7-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9 класа аб'явіць адкрытым. Зараз дазвольце мне перайсці да сваёй прамовы. Паважаныя сябры, 1 красавіка 2018 года грамадзе вучняў 9 класа споўнілася 2 гады. То бок 2 гады мы ўжо працуем над выкананнем нашых асноўных задач і мэтаў. 2 гады мы развіваем нашу суполку. 2 гады мы працуем над тым, каб вучні ўсёй Беларусі маглі выказваць свае думкі, свае меркаванні, каб з іх меркаваннямі лічыліся, каб увогуле іх меркаванні улічваліся пры вырашэнні розных праблем у жыцці установы адукацыі. Гэта тэзіс асноўны у жыцці грамады. Каб зрабіць лепш жыццё вучняў школы, ён быў спецыяльна прыняты нам яшчэ на першым устаноўчым з'ездзе фронта нацыянальнай згоды 8 класа. 7 класа. Тады менавіта і так называлася наша суполка, наша арганізацыя. З часам мы змянілі нашы ідэі, палітычныя ідэі. Яны змяніліся. Пад націскам чаго? Пад націскам чальцоў нашай суполкі, якія не захацелі палітызаваць жыццё грамады вучняў. Яны такім чынам вырашылі, што адмова ад ідэй сацыял-дэмакраты, нацыянал-дэмакраты і гэтак далей. Адмова ад усялякай палітыкі паспрыяе развіццю нашай суполкі, паспрыяе будове школьнай дэмакраты, паспрыяе развіццю нашага аб'яднання і пашырэння яго на ўсю Рэспубліку Беларусь, на ўвесь горад Мінск. Паспрыяе таму, каб удасканальваць нашы ідэі, удасканальваць асноўныя мэты, удасканальваць усё, што мы робім, усё, дзеля чаго мы ідзем на вялізныя крокі, дзеля чаго мы ідзем на рэвалюцыйныя рэформы, дзеля чаго мы ідзем на пабудаванне, на пабудову жыцця грамады вучняў 9 класа. Это вучняў грамада, ідеі на ўсіх глазах. Это вучняў грамада, ідеі на ўсіх глазах. Это вучняў грамада. Дякую. Паважаныя чальцы Магілёўскай мясцовай рады, таксама неабходна зазначыць тое, што павышэнне ўзроўня правядзення масавых мерапрыемстваў у нашай суполцы, у нашай грамадзе вучняў, гэты ўзровень быў дасягнуты за гэтыя 2 гады з самога пачатку існавання фронта. Тады ён яшчэ так называўся. Але павышэнне ўзроўню яно праходзіла паступова. То бок спачатку мы пачыналі са сходаў у памяшканні, потым мы ўжо працягнулі гэту традыцыю на вуліцы з шматлікімі дэманстрацыямі, са шматлікімі мітынгамі. То бок можна сказаць і трэба адзначыць, што ўзровень правядзення мерапрыемстваў у грамадзе вучняў ён павысіўся. Дзякуючы нашым чальцам грамады, якія не баяцца выходзіць не баяцца удзельнічаць у дадзеных мерапрыемствах. І гэта вялікая заслуга іх, гэта вялікая іх палённая праца у сферы агітацыі і прапаганды. І таму павышэнне ўзроўню правядзення масавых мерапрыемстваў гэта ёсць асноўнае дасягненне
пакуль невялікае, але ўсё ж такі дасягнення ўсіх чальцоў нашага аб'яднання, усіх чальцоў Магілёўскага районнага камітэта у тым ліку. І я лічу, што гэта дасягненне, яно было зроблена дзякуючы усім чальцам грамады вучняў 9 класа, дзякуючы іх смеласці, дзякуючы іх пачуццям да нашага аб'яднання. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Героизм громады, идей победы молодых. Дзякуй. Дазвольце, паважаныя сябры, таксама зазначыць, што за 2 гады развіцця, паскоранага развіцця нашай суполкі, гэты працэс можна называць хто як захоча, развіваўся і збаўляльны сектар жыцця суполкі. Але трэба адзначыць, што развіццё гэты сектар атрымаў толькі тады, калі мы пачалі праводзіць канферэнцыі па гэтым пытанні, па пытанні пашырэння шэрагаў грамады вучняў. То бок нельга пакідваць толькі агітацыю, прапаганду. Трэба і рабіць штосьці забаўляльнае у нашай арганізацыі, што мы і робім і зараз. Нават узгадайце, я лічу, што вы памятаеце, і чальцы Магілёўскай мясцовай рады памятаюць, што вельмі многа было праведзено мерапрыемстваў у забаўляльным, у сектары забаўляльным. Напрыклад, шматлікія фуршэты, віктарыны і гэтак далей. Але віктарыны, яны па сутнасці самі развіваюць і логіку, і думкі вашы, яны развіваюць. То бок і віктарыны, і забаўляльны сектар увесь наше аб'яднанне, ён грае ролю такого больш развіваючага у інтэлектуальным накірунку. То бок, калі вы пазналі новыя інфармацыі, калі вы, так сказать, паўдзельнічалі у віктарынах або ў іншых забаўляльных мерапрыемствах, вы штосьці новае для сябе ўзялі, і гэта захавалася ў вашай памяці, у вашым розуме. І гэта вось адзін з плюсаў, гэта адзін вялікі плюс з забаўляльнага сектара жыцця грамады вучняў. Таму неабходна і не забываць пра яго, бо з забаўляльным сектарам да нас прыходзяць і новыя думкі, да нас прыходзіць развіццё у інтэлектуальным стане, у інтэлектуальным накірунку. І забаўляльны сектар гэта ёсць таксама неад'емная частка жыцця наше аб'яднанне. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. І апошні пункт маёй сённяшняй прамовы, паважаныя дэлегаты, паважаныя чальцы Магілёўскай мясцовай рады, гэта агітацыя і прапаганда. Яна развівалася з самага пачатку існавання грамады вучняў, з дня яе заснавання, з 1 красавіка. Мы пачалі працаваць над агітацыяй прапаганды яшчэ ў 7 класе, калі праводзілі выбары класнага савета, з'езда класных прадстаўнікоў, увогуле парламента класа. Потым ужо у гэтым годзе мы перайшлі на сучасны ўзровень. Мы перайшлі на агітацыю ў школе, ва ўсёй школе. Мы праводзілі розна выгляду мерапрыемствы, праводзілі раздачу лістовак і гэтак далей. То бок распаўсюджвалі інфармацыю аб кандыдатах, рабілі ўсё ад нас залежнае, ўсё магчымае дзеля таго, каб атрымаць адсотак, вялікі адсотак на выбарах. Ну, я лічу, што гэтую мэту мы выканалі вельмі добра, не выключаючы усялякіх фальсіфікацый, не выключаючы усялякіх падтасовак, я бы сказаў. Усё ж такі агітацыя і прапаганда
была развіта і зараз яна развіта вельмі добра. Гэта таксама ёсць вялікі плюс у нашай арганізацыі, у нашым аб'яднанні. І агітацыя, прапаганда – гэта вельмі важны накірунак жыцця грамады вучняў. З дапамогай менавіта гэтага накірунка мы можам развіць аб'яднанне, мы можам пашырыць шэрагі нашага аб'яднання. Бо калі мы, напрыклад, бярем ті же Асіповічы, то прапаганда нашых ідэй, яна там будзе вельмі важная. Таму што ўсё больш і больш школьнікаў, ліцэістаў, гімназістаў будзе ведаць пра нашу суполку. І я упэўнены, і ўсе, я лічу, таксама упэўненыя ў тым, што агітацыя, прапаганда, якая развівалася са дня заснавання суполкі, яна у сённяшнім стане, яна выглядае вельмі добра і развіта вельмі добра. Дзякуй за ўвагу. Ідеі Марусі Хлазам, гэта вучняў грамада. Ідеі Марусі Хлазам, гэта вучняў грамада. Ідеі Марусі Хлазам, гэта вучняў грамада. Дзякуй. Паважаныя сябры, дазвольце мне 7-е пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9 класа аб'явіць закрытым.